Адны ідуць да святароў, другія да паэтаў, а я да сяброў. Сяброўства можа займаць асаблівае месца ў нашым жыцці. Што робіць гэтыя адносіны настолькі непаўторнымі? Перад паглыбленнем у навуку давайце глянем на іх удзеянні. Калі б я магла сабраць сабе найлепшую сяброўку, выбраўшы ўсе ідэальныя якасці, атрымалася б толькі бледная копія прыі. З ёю любой сітуацыі будзе весела. На лабараторках, рэпетыцыях. Напэўна, я ніколі не смяюся так шмат, як з прыяй. Яна заўсёды падтрымае. Як летась, калі мяне кінуў Тэ. А ведаеце што? Не хачу нават згадваць яго. Здавалася, што ўвесь свет разваліўся. Я сказала прыі, бум, і яна ўжо ля маіх дзвярэй. Я была разбітая, а яна сядзела побач і слухала. Мы заўсёды на адной хвалі, быццам чытаем думкі адна адной. Можам размаўляць пра ўсё гадзінамі. Мама пацвердзіць, бо яна плаціць за тэлефон. Калі здаецца, што ў падлеткавым веку сяброўства нейкае асаблівае, то вам не здаецца. У дзяцінстве, падлеткавым і дарослым веку сяброўства праяўляецца па-рознаму. Часткова таму, што і праца мозга адрозніваецца на гэтых этапах жыцця. Падлеткавы век унікальны нашай падвышанай увагі да адносін з аднагодкамі. Мозг развіваецца, і гэта прыводзіць да зменаў у тым, як вы ўзаемадзейнічаеце з сябрамі. Сябры-падлеткі вельмі прывязаны адно да аднаго. Навукоўцы апісваюць гэты час як сацыяльную пераарыентацыю, калі падлеткі пачынаюць праводзіць больш часу з сябрамі, чым з бацькамі. Імкненне быць сябрамі звязана са зменамі ў мазгавым цэнтры ўзнагароджвання, вентральным стрыятуме. Яго актывацыя робіць баўленне часу з іншымі прыемным і матывуе часцей бываць з імі. Даследаванні паказваюць, што гэты аддзел вельмі актыўны якраз у падлеткавым веку, што можа растлумачыць, чаму падлеткі надаюць сацыяльнаму ўзаемадзеянню большае значэнне, чым дзеці або дарослыя. Падлеткавае сяброўства часта адчуваецца больш блізкім, чым у дзяцінстве. Такая глыбокая сувязь магчымая дзякуючы зменам у тым, што навукоўцы называюць мадэллю псіхікі чалавека. Мадэль псіхікі чалавека звязана са здольнасцю разумець эмоцыі, думкі, матывы і погляды іншых і ўсведамленне, што яны могуць адрознівацца ад нашых уласных поглядаў. Гэта можа здавацца інтуітыўна зразумелым, але насамрэч такія здольнасці залежаць ад зладжанай працы розных аддзелаў мозга. Гэта так званы сацыяльны мозг. Развіццё мадэлі псіхікі пачынаецца, калі дзіцяці прыкладна 1,5 года. Да гэтага дзіця думае, што ўсе навокал ведаюць і разумеюць усё тое, што і яно. Раней лічылася, што развіццё мадэлі канчаецца ў 5 гадоў, але сёння навукоўцы ведаюць, што яна працягвае выспяваць ды развівацца ў падлеткавым веку і нават далей. У параўнанні з дзецьмі у падлеткаў аддзелы сацыяльнага мозга паказваюць падвышаную актыўнасць. У выніку падлеткі лепей разумеюць сваіх сяброў, дзякуючы чаму іх сувязь мацнее. Можа здавацца, што блізкія сябры звязаныя на надфізічным узроўні, цела і думкі нібы сінхранізаваныя. Гэтаму ёсць навуковае тлумачэнне. Ваша здольнасць да адносін з іншымі залежыць ад каардынацыі дзеянняў, эмоцый, фізіялогіі і думак. Псіхолагі называюць гэта міжасабовай сінхранізацыяй. Упершыню мы праяўляем здольнасць да сінхранізацыі яшчэ немаўляткамі, паўтараем рухі бацькоў і балбочым за імі. Потым расцём, пачынаем праводзіць больш часу па-за домам і сінхранізуемся ўжо з аднагодкамі. Напрыклад, уявіце, як ідзеце з сябрам па вуліцы. Часта, ненаўмысна, вы будзеце ісці ў тым жа тэмпе і кірунку. Вы з сябрамі не проста на адной хвалі, але ідзяце ў нагу з навуковага гледзішча. So are these same processes at play when you fall in love? Агучана студыяй «Гаварун». Шчыра дзякуем Мацею Маланцы-Яліне Ваяйковым, сям'і Анфімавых, Яўгену Бараноўскаму, Ігару Тарасу, Вячаславічу, Сергею Адзянцу, Сергею Еніну, Вітушцы і Ірыне, Іллі Мірончыку, Андрэю Захарэвічу і ўсім фундатарам за падтрымку. Or watch this video to learn why boredom can be a crucial part of your development.